Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Хвала Христу. Марк, не той микрофон уключены, другие. Ага, все ў парадачку. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы. Сёння ў нашай праграме госці ў студыі вельмі незвычайны госць. Дакладней, нават ён сам то, можа, і звычайны, хаця і сціплы, як я ўжо пераканалася, потому што пачала распытваць яго крыху пра тое, кім ён працуе. Ён кажа, я ведаю, што ён у метро, але пытаюся машыністам, ён кажа, ну так, але незвычайны машыністам, што пра гэта казаць? А высветлілася, што гэта ўжо праца ў 5-м пакаленні нават, уяўляеце сабе. Дык вось, госцем у студыі у нас сёння Уладзімір Вайцяховіч, а больш мы будзем гаварыць нават не пра яго, а пра яго гісторыю пошукаў, я б нават сказала, дэтэктыўную гісторыю, як ён ездзіў у мястэчка і шукаў аўтарства копіі, правильно, образа Езуса Милосердного. Докладней, эскиз. Эскиза. Вось так. То есть, ну так, вы меня поправляете, потому что гэта ж як бы факты патрэбна як бы вытрымліваць. Так, спадар Уладзімір, пачнем з самага пачатку. Вось вы зацікавіліся гэтай тэмай. Адкуль гэта быў імпульс? Што гэта было? Інфармацыя. Адтуль усе імпульсы, так, але в матэрыяльным свеце хто? Гэты імпульс быў і адтуль, і адсюль. Пачатак гэтай гісторыі, ён уже мае некалькі гадоў. Просто аднаго разу мне вельмі захацелася, я пачуў, што ў Вільні ёсць так званы дом Фаўсціны. Гэта рэшты былога кляштара, дзе яна некалі жыла. 3,5 гады гэта быў яе віленскі перыяд жыцця і служэння. І просто вельмі моцнае такое памкненне сэрца з'ездзіць туды, знайсці гэтае месца, і ўсё. І так сталася, што паехаў, знайшоў, гэта тоже была такая цікавая прыгода, дэтэктыўная гісторыя, можна сказаць, калі ты шукаеш і знаходзіш. Вось, і просто быў зачэплены гэтым месцам. Там ёсць такі будынак драўляны, гэта былы кляштар, але ён не весь захаваўся, частка яго была разбурана. Увогуле, тое, што ён захаваўся, гэта вялікі цуд, бо гэта звычайны жылы раён з так званых хрушчовак, і проста ў двары квартала ёсць вось гэты домік. Цуды такія былі, што там быў дзіцячы дом, і дырэктарка дома, яна захавала гэты будынак спачатку як склад для інвентара, а затым у пакоі гэтага будынка жылі працаўнікі гэтага дома, і так ён захаваўся. А ўжо пасля, калі пачалася адліга, то сёстры, яны гэты дом узялі пад апеку, ён быў устаноўлены, захавалася якраз тая частка, дзе ёсць келья Фаўсціны, дзе яна жыла. Яна знакамітая тым, што менавіта ў тым гэтым месцы яна пачула першы раз вяночак да Божай міласэрнасці, першы раз там памалілася, першы раз пазнала сілу гэтага вяночка, бо калі Езус даў зразумець, яна бачыла такую візію, як анёл дастае меч, каб пакараць чалавецтва, і адчула ў сэрцы, што трэба маліцца вяночак, каб зямля і чалавецтва было збаўлена ад гэтага пакарання Божага за свае грахі, за грахі людзей. Вось, яна пачала маліцца вяночку, бачыла, што анёл схаваў гэты меч, і пакаранне было адмененае. Вось. І ўвогуле, а што зараз там на гэтае месца знаходзіцца? Там знаходзіцца музей, да. Там знаходзіцца музей, там працуе такі мужчына, ён даглядчык гэтага музея, гаспадзін Петар Смацкала, літовец, які таксама расказаў сваю цудоўную гісторыю. Ён быў веруючы каталіком, але больш займаўся фальклорам, збіраў рэлігійныя спевы разам з жонкай. І аднойчы сестра, манахіня, прапанавала яго апекавацца гэтым домам, ён доўга спраціўляўся, але потом, калі згадзіўся, ён
пачаў дзякаваць Богу, ён на кроплю не шкадуе, гэта ўвогуле цудоўнае месца, я раю ўсім туды з'ездзіць. Можа, раскажаце, што там ёсць? Так, я буду гатовы пра яго много расказваць. Ну так, не шмат, але крыху. Так, некалькі хвілін, думаю, што раскажу. Месца, увогуле віленскі перыяд Фаўсціны гэта самы цудоўны перыяд, бо яе жыццё манаскае так конкретно, дакладна раздзялілася на 3 роўных перыяда, недзе 3,5 гады. Першыя 3,5 гады гэта Польшча, тым ліку Кракаў і шматлікія іншыя гарады, дзе яна вельмі пакутавала, бо пачаліся візіі, яе ніхто не разумеў, і яе смяяліся, насміхаліся, здзекаваліся, святары ад яе ўцікалі. Ей патрэбен быў святар, спавяднік, каб гэта расказаць і пачаць рэалізоўваць тое, што просіць Езус, але там гэта не атрымлівалася. Яна вельмі многа плакала, вельмі многа пакутавала і вельмі многа цярпела з-за гэтага. Вось, яна жалілася Езусу, што ты мне кажаш рабіць тое, але я не ведаю, як гэта зрабіць. І аднойчы настаяцельніца кажа: мы цябе перайдзём Вільню. Фаўсціна стала таксама адмаўляцца, бо кажа, гэта далёка, я не ведаю гэтых людзей, там незразумелая мова. Думаю, што яна мела на ўвазе беларускі акцэнт, беларускую гаворку. Вось. Але яна згадзілася. І потом, калі яна ўжо пасля таго, як пражыла 3,5 гады ў Вільні, яна ехала вельмі шчаслівая, вярталася зноў у Кракаў, бо яна весь час паўтарала «Моя любімая Вільня». Яна пакахала гэты горад, тому што там рэалізавалася ўсё. Там яна сустрэла свайго спаведніка, якога бачыла ў візіі, Міхала Сапочка. І зараз многія беларусы далучыліся, так, пачуццямі да яе «Моя любімая Вільня, моя любімая Вільня». Так, да. Вільня гэта, я так разважаў, што, наверное, самая благословенная сталіца во всей Европе, бо столькі ласкі Божай ні адным горадзе няма. Вот. Там яна сустрэла Міхала Сапочку, і там ён сказаў пісаць дзённік, там ён адкрыў Фаўсціну для сябе, хаця спачатку таксама баяўся з ёй размаўляць. Вось, стаў спаведніком. Таксама ён праз Фаўсціну сваё пакліканне для сябе адкрыў быць апосталам Божай міласэрнасці. Там быў напісаны першы абраз, там быў пачуты вяночак, там ён быў прачытаны першы раз, там першы раз неафіцыйна была значна свята Божай міласэрнасці, гэта першая нядзеля пасля Пасхі. Вось, і там быў выстаўлены першы раз абраз Езуса міласэрнага ў вострай браме. І Фаўсціна была шчаслівая, цалкам шчаслівым чалавекам, калі пражыла ў Вільні. І пасля Вільні пачаўся ўжо таксама 3-й перыяд, таксама пакуты, гэта ўжо сухоты, хвароба і смерць у Кракаве, там яе пахавалі. Вот. І калі я туды прыехаў, пабываў я, месяца 3, так больш на небе быў, чым на зямлі, бо душа спявала. Вось такая радасць была на сэрцы, і я зразумеў, што яна нікуды не знікне, яна будзе ўвесь час. Але пэўны момант зразумеў, што трэба спусціцца з неба на зямлю, бо хопіць ужо радавацца, трэба нешта рабіць. І зразумеў, што Бог хоча толькі аднаго, каб мы распаўсюджвалі пашану да Божай міласэрнасці і распаўсюджвалі набажэнства да Божай міласэрнасці. Вось. У чорным касцёле, які я наведаю, ёсць рэліквіі Яна Паўла II, Фаўсціны Кавальскай, яны знаходзяцца ў алтары. Вось. Я зразумеў, што каля гэтых рэліквій павінна быць малітва да Божай міласэрнасці. І так, спачатку я, конечно, тоже сопротивляўся. Вот. Калі Бог нешта такое дае сур'ёзна, то людзі пачынаюць сопротивляцца, думаю, што гэта не па сілах аднаму чалавеку. Але так склалася, што сталі гуртавацца людзі, і мы тыя вечары, калі няма іншых набажэнстваў, праводзім гэта набажэнства, вяночак да Божай міласэрнасці пасля імшы на 19 гадзін, каля рэліквій. І хачу сказаць, што я не ведаю, як жыцці іншых людзей, але ў маім жыцці адбываюцца цуды, вельмі многа цудаў. Менавіта вось гэта малітва даверу да Бога, да яго міласэрнай любові, бо таксама яшчэ займаюся арганізацыяй пілігрымак у Меджугор'і, і кожны раз, калі пілігрым карэктуецца, узнікае вельмі многа складанасцей. Часам яны проста неперадольныя па-чалавечы, і тады прыходзіш да Фаўсціны і кажаш, просіш дапамажы, разам з ёй кажаш, Езу, давяраю табе. І вось гэтыя сцены, гэтыя муры, проста рассыпаюцца на тваім шляху. Таму гэта прыгода вельмі цікавая, вельмі радасная, і
Давайте я вас тоді трошки до історії буду вертати, добре? Да, То да, я розумію, що да, є да. шмат емоцій, Так. але ось тоді до віленського періоду вернемося. Там було створено некалькі узорів, так, наколькі я ведаю? Да, вось гэты абраз, который мы ведаем, есть два вядомых абраза, які належаць адзін пэндзелю Євгена Казіміровскага, знакаміты першы, ён Вільні, ён знаходзіцца зараз у Сунтарі. Вот. А другі гэта, які напісаў Адольф Хыла падчас вайны, ён знаходзіцца ў Кракаве, у Лагеўніках, у капліцы Святого Юзефа, яка належыць сёстрам супольнасці Маці Божай міласэрнасці. Вось. І вось той абраз першы, самы першы, які пісаўся ўжо з дапамогай Міхала Сапоцькі, таксама такі цудоўны провід Божы, што у Вільні ёсць яшчэ таке цудоўнае месца, дом Євгена Казіміровскага ці Міхала Сапоцькага, па-рознаму называюць, такі невялікі двухпавярховы будынак на вуліцы Расу. І там так сталася, што пасяліўся Міхал Сапоцька і пасяліўся Євген Казіміровскі, мастак. Яны жылі на розных паверхах, і калі Міхал Сапоцька пачуў просьбу Езуса, якую перадала Фаўсціна абразу, і ён звярнуўся да яго і той стаў пісаць. Це шматпавярховы дом, так? І ён, не, маленькі двухпавярховы. Двухпавярховы. Так, больш як асабняк выглядае. Вось. Ну і трэба сказаць, што настаятельніцы заўсёды добра адносіліся да Фаўсціны, і тагачасная настаятельніца таксама вельмі да яе спрыяльна адносілася. Фаўсціне трэба было прыходзіць і карэктаваць працу мастака. І яны так арганізавалі, што яны хадзілі на імшу вострую браму, па дарозе заходзілі ў гэты дом. Вось. Пазіраваў у асобе Езуса Міхал Сапоцька, Євген Казіміровскі пісаў гэты абраз. І калі Фаўсціна, так вось, аказваецца, што у дзённіку ёсць такія словы, дзе Фаўсціна, убачыўшы абраз, вельмі моцна расстроілася, засумувала і заплакала, і пажалілася Езусу. Аднойчы, калі убачыла мастака, які малюе гэты абраз, убачыла, што абраз не такі прыгожы, як Езус, я моцна гэтым засмуцілася. Вот. І тады Езус сказаў: не прыгажосці фарбаў ці пэндзелі велічых ты абраза, май ласцы. То есть гэта падабенства, яно, можа, не такое важнае аказалася. І ўсё на гэтым. А вось працяг гісторыі быў ужо пазней, калі я пазнаёміўся з айцом капуцынам Сергеем Матюшонкам, аказалася, што мы з ім з адной парафіі. У нас Петр Владимир, калі хочаце, давайте паслухаем песню, так? А ўжо пра беларускія прыгоды вашы тады ўжо пасля паўзы, так? Калі ласка, Марк, нам пастаў што-небудзь.
Гости у студы. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Нагадаю вам, што мы размаўляем з Владзімірам Вацяховічам пра копію абраза Езуса Міласэрнага, які знаходзіцца ў ваўкалаце. І вось пакуль тут гучала музычная паўза, высветлілася, што мы амаль землякі з гаспадаром Владзімірам. І ён тыя мясціны, гэта Віцебшчына, вельмі добра ведае. І я яго запытала, ці ён, калі ехаў у гэту вёску, каго-небудзь там ведае, ён казаў, што ў прынцыпе ведаў, але адразу паехаў у касцёл. Всё так? Так. Так, ну вось і спачатку, можа быць, скажыце, адкуль вось пачулі, што там вось, што, Так, вот, як я ўжо пыталася, што імпульсам было, так? Так, значит, познаёміўся з айцом Сергеем Матюшонкам, мы аказаліся здесь, ён капуцын, мы аказаліся землякамі з адной парафіі, мястэчка Ваўкалата, ці Ваўкалаты, зараз пішуць Фестына Ваўкалата, але... Ну, я таксама Ваўкалаты чула, так што... Але мясцовыя называюць Ваўкалаты, тое ж самае, як Буслаў называюць Буду, а Мядзель называюць Мядзелам. Ось. І мы загаварылі адразу з ім на тэму таго, што такая асаблівасць, адметнасць гэта касцёла, тое, што ў савецкі час увесь час працаваў. Больш таго, там захавалася ўсё, і начынне касцёльнае, і фэст штогадовы Святога Роха, ён збіраў вялікую колькасць людзей. Ну, гэта ўвогуле быў такі вялікі цуд. І ён сказаў, што... Прабачце, менавіта ён дзейнічаў як касцёл, так? Так. Ніяк нейкае падсобнае памяшканне, як часта рабілі склад. Не, ось... Звычайным дзеючым касцёл. І больш таго, амаль заўсёды быў святар. Быў такі перыяд 4 гады, калі святара не было, але увесь час быў святар. І отец Сергей сказаў, прычынай гэтага благословенства яна знаходзіцца ў касцёле. Гэта эскіз абраза Езуса Міласэрнага. І он сказаў гэту історыю ў некалькіх словах, што, аказваецца, вось перад тым, як быў напісан гэты першы абраз, пра які мы толькі што гаварылі, Езуса Міласэрнага ў Вільні, які зараз знаходзіцца ў санктуарыі Божай міласэрнасці ў Вільні, шануецца вельмі моцна, былі напісаны 2 эскізы. То есть, аказваецца, што гэта абраз не першы, 2 эскізы, і вось гэтыя эскізы якраз былі тымі выявамі, якія засмуцілі Фаўсціну, не спадабаліся. І яна іх не прыняла. Ну, гэта эскізы так эскізамі засталіся. І што гісторыя аднаго з эскізаў, яна мае вось якраз сувязь з ваўкалатамі, бо тагачасны пробашч, гэта было напрыканцы 30-х гадоў, Ромальд Дроніч, ён сябраваў з Міхалам Сапоцікам. Вось. І калі ў 39-м годзе гэта частка Беларусі трапіла пад ўжо ўладу Савецкага Саюза, то есть пад уладу бальшавікоў, конечно ж, першае, што наведала людзей, гэта страх перад тым, што будзе з касцёлам. І ў гэты час Міхал Сапоцька дарыць яму адзін з гэтых эскізаў, кажа, што калі будзеце маліцца каля гэтага абраза, то вяночак, якому я вас навучу, то касцёл не забяруць. І так яно сталася. Трэба было шукаць сведкаў вось гэтай гісторыі. І, на жаль, калі першы раз туды паехалі, то нікога не знайшлі. Ксёндз Пётр, які там працаваў доўгі час, ён ужо немалады святар, на пенсіі зараз. Ён сказаў, што нічога не ведае. Ксёндз Олег Півавар, который зараз пробашч, недавно таксама сказаў, нічога не ведае. Калі мы прыйшлі ў касцёл, то бачылі 2 абразы Езуса Міласэрнага. Адзін такі прыгожы, больш новы, ён знаходзіцца ў касцёле, і недзе там у галерэі над алтарнай часткай, якая зараз з'яўляецца гэта галерэя кладоўкай, проста дзе складаюцца нейкія дэкарацыі. Вось мы бачылі абраз Езуса Міласэрнага, і калі туды падняліся, ну ён такі на самой справе непрыгожы. Я хацела запытаць, ці супалі вашу ўражанне? Але было перакананне, што гэта ён. Ну, перакананнем трэба яшчэ доказы. А што непрывабна? Не прапісаны добра, ці гэта проста? І не прапісаны добра, і не так прывабна выглядае, пекна. Вось. На надпісу аўтарскага на абразе не было, хаця гэта якраз можа быць доказам, што гэта эскіз, бо эскіз мог быць не падпісаны. Вот. Мы заняліся пошукам сведкаў гэтай гісторыі. Отец Сергей сказаў, што былі людзі ў хоры, якія спявалі, вельмі добра ведалі пробашча Ромальда Дроніча.
Але калі ўжо па парафіі сталі пытацца пра іх, сказалі, што іх ужо жывых няма. Только 5 гадоў назад вы прыйшлі, то вот. Але дзякуй Богу, ксёндз Олег нас пазнаёміў з гаспадарняй Леакадзіяй. Вось, і яна такая актыўная парафіянка. І мы так з ёй пагаварылі, празвучалі, она вспомнила одну жанчыну, яе завуць Валентина Францевна Штура. Гэта ўжо вельмі стала ўзростая жанчына, ёй 87 гадоў, з 31 года. Мы пайшлі да яе. Знайшлі гэту цудоўную гаспадарню. І на 80 гадоў яна далёка не выглядала, бо калі чалавек сапраўды пранікнуты любов'ю Бога, да Бога і пашанай да Маці Божай, ён заўсёды застаецца маладым. Такая цудоўная бабулька, адкрытая вельмі. Вось. І першае, калі мы спыталіся пра гэты абраз, які мы шукаем, амаль з парогу яна нам сказала гэту гісторыю, пацвярдзіла, што так, гэта віленскі абраз, што яго прывезлі з Вільні, і што хутка пасля гэтага у нас ужо даўна з парафіі з ваенных часоў мы молімся вяночак да Божай міласэрнасці. Мы зразумелі, што гэта гісторыя ўся праўдзівая і што касцёл захаваўся менавіта вось дзякуючы гэтай ласцы Божай. Вот. Ну, другое, што чалавека заўсёды людзей вельмі моцна рухае наперад такая рэч, як цікавасць. Хацелася даведацца гісторыю другога эскіза, каб яшчэ больш пераканацца, што гэта гісторыя праўдзівая. Можа, ён яшчэ страшнейшы. Параўнаць два. Яго няма. Няма? Увогуле фізычна няма. Да, няма. І так атрымалася, што праз 2 тыдні я зноў апынуўся ў доме Фаўсціны і загаварыў на гэтую тэму з гэтым гаспадынам Петрысам. І ён расказаў такую гісторыю. Ён расказаў гісторыю аднаго з эскізаў. Гэта аказалася гісторыя другога эскіза. Вось. 34 годзе, калі Фаўсціна... 36 годзе, калі Фаўсціна ўжо вярталася з Вільні ў Польшчу, то гэтыя 2 эскізы, яны паміж Міхалам Сапоцкай і сабой падзялілі. Міхал Сапоцка ўзяў адзін эскіз і завёз у Калаты, а сястра Фаўсціна ўзяла другі эскіз, павезла з сабой. Яна мела намер падарыць яго іхняму дому ў Варшаве і з просьбай, каб ён быў выстаўлены ў капліцы і каб перад абразом ушаноўвалі Божую міласэрнасць. Вось. Калі яна прыехала і показала этот абраз настоятельніцы і попросила, каб капліцы ён быў, калі яго маліліся, настоятельніца адказала, што не, бо вельмі насцярожна касцёл адносіцца да тых рэчаў, аб якіх ты гаворыш. Будуць непрыемнасці. Давай, калі ласка, ён паляжыць у кладоўцы пэўны час і да лепшага часу. Вось. Але да лепшага часу ён не ляжаў, бо это уже іншая історыя. Вот. Історыя такая тоже цікавая. І вот гэта якраз гісторыя тая, дзеля якой варта было ездзіць і шукаць гэты абраз і даследаваць яго праўдзівасць і даследаваць гісторыю этого абраза. У сэнсе? Ну, это доўгая гісторыя. В сэнсе, вы хочаце трошкі перарывацца. Так, добра, давайте мы перарвемся на музычную паузу. Адзінае, што я хочу нагадаць нашым радыёслухачам, што мы ў прамым эфіры, і вы можаце тэлефанаваць нам альбо пісаць пытанні, калі у вас ёсць які-небудзь гаспадара Владзіміра, ён, я думаю, з задавальненнем вам адкажа. А цяпер паслухаем музыку. Всім серцем Бога вивишать. Аллилуйя, спів хвали Тебе співаю я. Хочу хвалить, хочу співать, всім серцем Бога вивишать. Аллилуйя, спів хвали Тебе співаю я. Na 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 na
яго на вышынях, хваліць яго ўсе анёлы яго, хваліць яго сонца і месяц, хваліць яго ўсе зоркі бліскучыя, хваліць яго нябёсы нябёсу і ўсе воды, якія над небам. Хваліце імя Господа, бо загадаў ён, і ўсё было створана. Хочу хвалить, хочу спевать, сердцем Бога вывышать. Аллилуйя, спев хвалы Тебе спеваю я. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, Гости у студы. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Размаўляем сёння з спадаром Владзімірам Вайцяховічам пра абраз Езуса Міласэрнага. І вось спыніліся, дарэчы, калі у вас ёсць пытанні, тэлефануйце нам альбо пішыце. І спыніліся мы акурат на лёсе другога эскіза. Так, дзякуй за падказку. Другога эскіза гэтага абраза. Які яго быў лёс? Вось раскажыце, калі ласка. І вось лёс быў такі, што Фаўсціна з ксёнзом Міхалам падзялілі гэты эскізы паміж сабой. Ксёнз Міхал прывёз у Калаты, а Фаўсціна павезла ў Варшаву. І казалі, што настаятельніца не рызыкнула яго выставіць, она паклала ў кладоўку. Вось. А далей вось што. Далей таксама адзін мой цудоўны духоўны кіраўнік, гэта отец Віталь Сапега, дамініканін. Ён мне такую падказку дае. Кажа, пачытай 39-ю старонку дзённіка Фаўсціны «Божая міласэрнасць у маёй душы». Вось. І калі адкрыў, чытаю такую рэч, такія словы Езуса. Аднойчы Езус сказаў мне, што спашле кару на адзін з прыгажэйшых гарадоў нашай айчыны. Гэта кара павінна стаць такой жа, як Бог паслаў Садому і Гаморы. Я ўбачыла вялікі Божы гнеў, і дрыжыкі хапілі мяне, прынялі маё сэрца. Я моўчкі малілася. Я ўспомніў пра тое, што Кракаў, ён належаў знішчэнню. Немцы напрыканцы вайны яго поўнасцю замініравалі і хацелі ў пачатку 45-го года полностью знішчыць. Сталіца Польшчы, Варшава, ей нічога не пагражала. То есть ніякае знішчэнне. Але адбылося рэшце-рэшт наадварот. Кракаў быў захаваны, а Варшава была знішчаная. І вось тады я успомніў пра гэты абраз. Бо ў 44-м годзе падчас вайны, прабачце, быў напісаны яшчэ адзін абраз, гэта другі абраз, які таксама адзін з шанаваных у свеце, гэта знакаміты абраз Адольфа Хылы, пра які я казаў. Ён быў таксама напісаны па словах спаведніка, ўжо другого спаведніка Фаўсціны Кавальскай, айца Андраша. Вось. Ён быў асвечаны айцом Андрашам і благаслаўлёны кардыналам Адамам Сапега. І вось у 44-м годзе гэты абраз састаўляецца ў гэтай капліцы святога Юзафа, знакамітай, дзе ён да гэтай пары знаходзіцца. Зараз там яшчэ ёсць труна з рэліквіямі Фаўсціны. Вось. І ў 44-м годзе сёстры пачынаюць маліцца вяночак да Божай міласэрнасці, абраз пачынае ушаноўвацца, адпраўляецца на бажэнства да Божай міласэрнасці перад гэтым абразом. А ў Варшаве гэты абраз хаваюць. Я падумаў, каб у Варшаве яго не схавалі, а было набажэнства перад ім да Божай міласэрнасці, то Варшава была б захаваная. Але у 45-м годзе, калі паўстае варшаўскае паўстанне, і яно задушанае немцамі, немцы знішчаюць Варшаву ўшчэнт, яны поўнасцю борюць гэты горад. А
Кракаў, які падлягаў знішчэнню, і ён захаваўся. Перакананы, што дзякуючы пашанаванню гэтага абраза і малітве перад гэтым абразом. І тая ж самая паралель яна ідзе з мястэчкам Вукалаты, дзе гэты абраз, гэты эскіз абраза ушаноўваўся, і гэты касцёл не быў зачынены. На самой справе гэта вялікі цуд, бо тэрыторыі Беларусі такіх касцёлаў было мала. Каб не былі зачынены, каб працавалі святары. Вось. І вось гэта як бы такая рыса, якая вельмі радасная рыса, якой Бог падкрэсліў вось гэту прыгоду, гэты пошук. Для мяне гэта быў нават падарунак і ўзнагарода, бо вельмі глыбака усвядоміў і пераканаўся ў тым, што кожны з нас, кожны чалавек, кожны веруючы католік, кожны, хто чуў вестку Божай міласэрнасці, перададзеную Фаўсцінай Кавальскай, павінен прыслухацца да гэтых словаў, павінен практыкаваць у сваёй жыцці гэтых 5 формаў ушанавання Божай міласэрнасці, якіх прасіў Jesús. Гэта абраз, гэта вяночак да Божай міласэрнасці, гэта гадзіна Божай міласэрнасці, гэта навена да Божай міласэрнасці, гэта свята Божай міласэрнасці. Таксама Jesús прасіў распаўсюджваць Божую міласэрнасць і даў таксама 3 формы распаўсюду Божай міласэрнасці. Гэта малітва, слова і ўчынак. Вось гэта пакліканне кожнага католіка, я перакананы. Бо калі мы хочам, каб Бог нас захаваў ад усялякага зла, калі мы гэта будзем рабіць, ён дакладна нас уберажэ. І чым, моё перакананне, чым больш такіх людзей на Беларусі будзе, тым лепшая будзе наша будучыня. Вось. І яшчэ так у 2 словах такая гісторыя, што так, аднойчы мы ехалі ў Меджугор'е, і Маці Божа кажа, што туды ні адзін чалавек выпадкова не трапляе. З намі быў такі малады чалавек, яго звалі Сергей. І вось калі пілігрымка закончылася, у меня было перакананне, што ўсе не выпадковы, але ён выпадковы, бо я бачу, што Меджугор'е яго не закранула. Але потом адбыўся такі цуд. Калі мы былі ў абшчыне Святло Марыі, я зняў на смартфон відэо ўсіх прысутных, і потом праз некаторы час, праз некалькі месяцаў я яго праглядаў і бачу, што Сергей сядзіць каля сцяны, на якой вісіць вялікі абраз Jesúsa міласэрнага, і ён сядзіць якраз у промнях гэтага абраза, промнях, якія заходзяць з сэрца Jesúса. Мяне гэта так закранула, я зразумеў, што такім перакананнем было, што гэта якраз ён самая невыпадковая душа. Вось. І вельмі хутка яго знаёмая Юля патэлефанавала, што Сергей загінуў. Вось, што Сергей загінуў, што яго вельмі цяжкі лёс. Што здарылася? Ён працаваў у Польшчы, я не ведаю дакладна, што здарылася, але ён там на будоўлі загінуў. Вось. Яго такі вельмі трагічны лёс быў, бо ад самага зачацця яго не любіла родная мама, гэта была яго рана. І я думаю, што ўсё ж такі ён там сваю маму сустрэў у Меджугор'і у асобе Маці Божай, і што гэта душа не загінула. Вось. Бо вось гэта благословенство, яно было настолькі яскравым, вось гэтыя промні. І Jesús у дзённіку кажа такія словы пра Фаўсціну, што шчаслівая душа, якая будзе знаходзіцца ў гэтых промнях, я яе буду ахоўваць як сваю хвалу. Я абяцаю, што душа, якая будзе ўшаноўваць гэты абраз, не згіне. Абяцаю таксама ўжо тут на зямлі перамогу над непрыяцелямі і асабліва ў гадзіну смерці. Я сам буду ахоўваць як сваю хвалу, кажа Jesús. Вось, я гэта ўбачыў. Усё бачыў гэтага чалавека ў гэтых промнях і убачыў вось той Божую міласэрнасць, якая была над ім, над гэтай душой, ту любоў Бога да яго. Вось. Такі вось яшчэ Бог такі прыклад мне даў важнасці, каб у жыцці кожнага чалавека быў гэты абраз. Вот. І вось недавно мы зноў вярнуліся з пілігрымкі. Я калі ехаў у Меджугор'е, я прасіў Маці Божа, пакажы мне зноў людзей у промнях Божай міласэрнасці. Ну, тых, хто быў у Меджугор'і, яны ведаюць сям'ю Патрыка і Нэнсі. Гэта такая ўжо немаладая сям'я. Цудоўнае навяртанне, якое адбылося праз пасланне Маці Божай. Патрык, ён быў вельмі багаты чалавек, мільянер. Ён прадаўся ўвесь свой бізнес і пасяліўся ў Меджугор'і разам з жонкай. І праз гэта навярнуліся ўсе яго 4 дзяцей, якія былі вельмі далёкія ад Бога, ў грахах жылі. Вось. Мы трапілі якраз на 8-годдзе, і калі мы з ім да іх прыехалі, то ўсё адбывалася на фоне гэтага абраза. Я проста бачыў іх у промнях гэтай любові Божай. Таксама там у Меджугор'і мы сустрэлі майго знаёмага святара, отец Андрес,
Медзеньш, ён латыш, працуе в Латвіі, таксама любіць гэта месца. І так от ён расказаў гісторыю сваё навяртання. Дарэчы, каб ён быў у Беларусі, ён бы вельмі цудоўнае сведчанне расказаў. Яго навяртанне адбылося ў Афганістане. Вот. Калі яны выходзілі з акружэння, то шансаў выжыць, жывымі застацца было зусім мала. І тады ён першы раз у жыцці пачаў маліцца. Ноччу выйшаў на вуліцу і сказаў: «Бог, калі ты ёсць, давай з табой дамовімся». Да гэтага ён яшчэ 2 разы быў паранены. Ён кажа: «Я выходжу жывы, не пашкоджаны. Калі ты так зробіш, то я стану святаром». Гэта ўжо... Прабачце, спадар Владимир, я гучу, мы ж вас з вами чуем у навушніках, а нашы слухачы не. Пытанне было, які будзе лёс гэтага эскізу? Вось да нас паступіла такое пытанне. Конечно, было б добра, каб гэты эскіз, як мага больш людзей мелі да яго доступ, бо аб гэтым Езус прасіў Фаўсціну, што хачу, каб да гэта абраза усе мелі доступ. А маліліся менавіта перад гэтым абразом, так? У Лаўкалаце? Менавіта. Вы ж казалі, што там 2 ёсць. На пачатку, але калі была напісана копія... Ага, тады ўжо перайшлі, так? Зразумела. Вось, тады, калі ўжо стала менш людзей, сведкаў гэтай гісторыі, можа, тады ўжо яго замянілі. Вось. Але, канешне, было б добра, каб гэты абраз... Але гэта ўжо залежыць ад касцёльных уладаў. А ў любым выпадку можна туды з'ездзіць, правда? Так, туды можна. Ці варты касцёл у Лаўкалаце гэтага? Так. Так? Прыгожа? Я проста не была. Ён, дарэчы, вельмі цікавы. Ён складзены з большых валуноў, настолькі вялікіх, бо незразумела па-чалавечы, як можна іх было сцены гэтыя складаць. І ксёндз расказаў, што рабілі такія горкі драўляныя, і па якіх падымаліся коні, цягнулі на сябе гэтыя валуны, вось так складалі гэты касцёл. І думаю, што гэта адна з прычын, што яго не разбурылі, бо это было б, наверное, калі не магчыма, то вельмі цяжка зрабіць. Вось. У нас ёсць яшчэ званочак, давайте паслухаем. Хвала Христу. Нічога няма. Хвала Христу, вы мяне чуеце? Я, калі актуальна яшчэ, то я магу расказаць гісторыю са свайго жыцця. Канешне, раскажыце. Я пастараюся як мага так троха коротка і больш так сэнсоўна, каб вы зразумелі, што у мяне ў жыцці з гэтым абразом таксама звязана вельмі многа духоўнага. Так як за 90-е гады былі, гэта 92-3, пэўна, год быў, мы прыйшлі ў пілігрымку ў Блуцлаў, ішлі, не памятаю дакладна, альбо з Глубокім, альбо з Браславам я ішла, і у мяне дачка была яшчэ малая. 3-4 гады, такі ўзрост малы, і, ведаеце, гэты абраз яшчэ я не ведала, ён так яшчэ, знаеце, быў не вельмі знаны. У тыя гады яшчэ і мы жылі ў Фарынова пад Полацкам, і, ведаеце, пэўна, ён мой сказаў, што мне надо купіць абраз во гэты, дакладна гэты. Я як увидела гэты абраз, я уже не змагла да яго дайсціся. І ўсё, вот, ён мне надо быў, гэты абраз. І вы ведаеце, купила я абраз, пасвенціла, прыехала домой, былі цяжкія часы, і як у мяне штосьці вельмі цяжка было, і нават хлеба не было купіць, былі такія часы, за што. То так было, што заўсёды, як я кленчыла да Езуса міласэрнага і малілася, ведаеце, заўсёды ўсё вырашалася добра. Я яшчэ, ведаеце, праз усё жыццё, ўжо сколько гадоў прайшло, Езус давёў так да веры мяне, маю дачку, і зараз вот коронка, мы мовім коронку да Божай міласэрнасці. Заўсёды я думаю, насколькі Езус гэтыя словы, а там яшчэ по-руску так было: Ісус, я давяраю тебе. І так я, ведаеце, заўсёды так
я давярала яму, але ў жыцці на ўсяк было. І, ведаеце, жылі не так, што вот каждый раз у касцёл, бо ў нас касцёла тады не было, а тады ўжо каплічка ўжо у нас з'явілася. І мы хадзілі ў каплічку. І вот я так думаю, што Езус міласэрны з нейкай хвіліны, вот ён узяў маё жыццё. І сапраўды, вот наше жыццё, яно, вот як я даверыла адзін раз сваё жыццё, і вот ён заўсёды вядзе нас заўсёды. Дзякую за вашу гісторыю. На жаль, мы не пачулі ваше імя, не пачулі, з якога вы... Я з Мядзеля, мяне зовут Ольга, Маці Божай Шкаплернай, але мы тады жылі у возле Полоцка, Фарынова парафія, Фарыновская. Потом у Мосары мы тоже жили, у меня мама там жила. И зараз вот переехали сюда, каля Мядзеля и Мядзельская парафия, и вот тут мы живем. И ведаете, все ближе и ближе сюда, и не помню докладно, але вот у мамы зараз спросила, у дзяцінстве нами не возила, можа нават у Долгинова. И можа гэта, и не помню, буду, конечно, вспоминать, какие это годы были. И мы ночевали, помню, и были мы еще в дзяцінстве, нами не возила. И вот дзяцінства, и потом уже с таким узросте я купила гэты образ, и доверилась, и, ведаете, заўсёды чую, что у меня есть такая оборона. Ну, цудоўна, конечно, гісторыя. Дзякуй, спадарня Ольга. Мы будзем працягваць, там ужо час у нас крыху абмежаваны. Так. Дзякуй Богу. Спадар Владзімір, тут яшчэ пытаюцца якраз нашы радыёслухачы, як дабрацца да гэтага мястэчка, якімі дарогамі? Ну, гэта мы звычайна праз Мядзела. Колькі часу туды ехаць? Каля 150 кілометраў, ну, 2 гадзіны. Ну, гэта калі аўтамабілем ехаць. Па Мядзельскай шашы, так? Да. Ёсць яшчэ варыянт, я не ведаю, як транспарт, калі хто цягніком, то з парафіяну, звязкі парафіяну, некалі хадзіў аўтобус, я не ведаю, як зараз. Вот. Можна арганізаваць пілігрымку туды, калі хочаш. Я хацела сказаць, спадар Олег Півовар няхай чакае, ксёндз Олег Півовар чакае натоўпаў пілігрымаў. Так, мы зрабілі рэкламу. Вось, я тады закончу гэту гісторыю, і ён сказаў: Бог, калі ты ёсць, то я прошу тебя, захавай мяне жывым і не параненым, а я стану святаром. Вось. І яны выйшлі з акружэння, іх было 600 чалавек, быў полк, засталося 40 чалавек, палова з іх раненых. Вось. І ён стаў святаром. Вельмі цудоўным святаром, ён працуе з наркаманамі у Латвіі. Вот. Ну, гэта таксама доўга асобная гісторыя. І калі мы запрасілі яго да сябе ў гатэль, дзе мы жылі ў Меджугор'і, так сталося, што ён, калі я расказваў гэту гісторыю, больш за гадзіну, ён якраз сидзеў пад вялікім абразом Езуса міласэрнага. Вот. І такая цікавая такая выснова, што вот, калі сустракаеш людзей сапраўды з вельмі шчырымі, добрымі, адкрытымі сэрцамі, то бачыш вось над гэтымі сэрцамі гэтыя прамені. Вось. Таму усім слухачам хачу пажадаць толькі аднаго. Ну, я перакананы, што нашы слухачы католікі, можа і не католікі ёсць, але католікі не толькі, хачу ім пажадаць. Але вернікі. Да, я хачу сказаць, што гэта наш абавязак, і мы павінны ў сваім жыцці адвесці належнае месца набажэнству да Божай міласэрнасці. Ва ўсіх тых формах, аб якім прасіў Езус праз Фаўсіну Кавальскую, праз Міхала Сапоцьку. Вось. Бо гэта, калі давайте падыдзем да гэта з уласных эгоістычных пазіцый, гэта ў першую чаргу трэба нам, бо Езус абяцае, што душа, якая будзе распаўсюджваць Божая міласэрнасць і ушаноўваць яе, яна будзе захаваная ад усялякага зла. Вось. Нават гэта абяцанне хай такое з такіх эгоістычных меркаванняў падштурховае, але, канешне, насамрэч душы, якія распаўсюджваюць Божую міласэрнасць, яны вельмі патрэбны Богу, бо праз гэта вельмі многа іншых людзей спазнае Бога, спазнае яго любоў, і вельмі многа людзей адварочваецца ад грахоўнага жыцця. І гэта ёсць благаславенства для нашай краіны, для Беларусі, якое яна так вельмі моцна патрабуе. Так.
Дякую, спадар Владимир. Будем уже развітвацца з нашими радыёслухачамі. Дякую, што вы тэлефанавалі нам. Можа, яшчэ што хацелі запытаць. Можаце накіроўваць пытанні. Я тады перашлю ўсё спадару Владимиру. Ён такі знаўца, я так разумею, ўжо ў нас у Беларусі па гэтаму абразу, так? Не думаю, што я такі знаўца, просто адзін з тых, каму гэта цікава было і ўсё. А вы сваю цікаўнасць задаволілі ў апошняе пытанне? Конечно, не. Не яшчэ? Думаеце, яшчэ ёсць нейкія сляды на Беларусі? Ведаеце, я удзельнік руху Легіён Марыі, і вось слова рух, яно вельмі падыходзіць да гэтай супольнасці, бо Легіён Марыі праз Маці Божую, якую там вельмі моцна шануюць, ён патрабуе рухацца, а не сядзець наперадзе. Іншымі словамі, самы лепшы адпачынак – гэта прыгоды. Ну все, на гэтым, я думаю, мы скончым. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.